Устойлівае развіццё сельскіх тэрыторый як важнейшы фактор забеспячэння эканамічнай бяспекі рэгіёнаў Беларусі і Расіі ў рамках саюзнай дзяржавы. Гэта асноўная тэма, якую разглядалі ў пятніцу на выязным пасяджэнні пастаяннай камісіі Савета Рэспублікі Нацыянальнага сходу Рэспублікі Беларусь па рэгіянальнай палітыцы і мясцовым самакіраванні пад кіраўніцтвам старшыні камісіі Александра Попкова. Пасяджэнне прайшло ў рамках падрыхтоўкі да 5-га форуму рэгіёнаў Беларусі і Расіі на базе Шклоўскага і Аршанскага раёнаў. Усе падрабязнасці далей. Удзел у пасяджэнні прынялі члены пастаяннай камісіі, намеснік міністра сельскай гаспадаркі і харчавання Рэспублікі Беларусь Алла Ламакіна, першы намеснік Магілёўскага аблвыканкама Олег Чыкіда, старшыня Магілёўскага абласнога савета дэпутатаў Дмітрый Харытончык, кіраўнікі рэспубліканскіх і мясцовых органаў дзяржаўнага кіравання, сельскагаспадарчых арганізацый, сялянскіх фермерскіх гаспадарак, навуковыя работнікі і іншыя. Спачатку удзельнікі мерапрыемства накіраваліся ў сялянскую фермерскую гаспадарку Дыяна, дзе знаёміліся з арганізацыяй высокаэфектыўнай вытворчасці сельскагаспадарчай прадукцыі з выкарыстаннем элементаў лічбавых тэхналогій і дакладнага земляробства. Як адзначыў кіраўнік Уладзімір Маліноўскі, сёння ў парку гаспадаркі з паўсотні найноўшай тэхнікі, якая працуе са спадарожнікавай навігацыяй. Дзякуючы гэтаму дакладнасць праходу сельскагаспадарчай тэхнікі скарацілася да 2,5 сантыметраў. Гэта, у сваю чаргу, дазваляе эканоміць паліва, насенне, угнаеннем. Аб поспеху абранага шляху развіцця сведчаць лічбы. Рэнтабельнасць вытворчасці за папярэдні год склала каля 50%. Пры гэтым не выкарыстана ні рубля крэдытаў. Як адзначыў сам кіраўнік гаспадаркі, для того, каб дасягнуць такіх вынікаў, необходимо постоянно працаваць. Первое. Надо изучать новые технологии. Значит, надо много уделять внимания той проблематике, той теме, той работе, на которой ты работаешь. Вот, и четкое планирование. Если будешь заниматься этим постоянно, обязательно будет результат. Эффективность работы на земле вот у нас, при том, что у нас еще нет животноводства, она у 2,7-4,5 раза выше, чем у наших соседей. Вот это говорит о многом. Магчымасці развівацца сялянскім фермерскім гаспадаркам ёсць, і гэта відаць на прыкладзе такого узорнага, як Дыяна. Фермерский сектор всегда у нас был одним из приоритетов, будем говорить, государственной аграрной политики, потому что переоценить роль фермерства в развитии, вообще региональном развитии, наверное, трудно. Поэтому и фермерство у нас, конечно, развивается. Я думаю, что сегодня, несмотря на то, что вы считаете это образцовым хозяйством, но это образцовое хозяйство сегодня говорит о том, что есть возможности сегодня развиваться фермерскому хозяйству, причем и мелкому, и крупному. Развіццё высокаэфектыўнай буйной сельскагаспадарчай вытворчасці абмяркоўвалі пры наведванні адкрытага акцыянернага таварыства Александрыйская. Тут удзельнікі пасяджэння азнаёміліся з працэсам мясаперапрацоўкі і вытворчасці каўбасных вырабаў па сусветным стандартам, а падчас дэгустацыі змаглі пераканацца ў высокай якасці і выдатным гусце продукции. В идеале мы стремимся в течение нескольких лет достигнуть своего рода схемы работы следующим, что хотим развивать, серьезно работать над своей розничной торговой сетью, хотим, чтобы минимум 30-35% продукции продавалось непосредственно конечнику, то бишь нашему покупателю. Это позволит нам, скажем так, мгновенно возвращать деньги, которые были потрачены на восполнение оборотных средств. Так. И второй момент, что мы хотим, скажем, более серьезно о себе заявить массовому покупателю через торговые сети Республики Беларусь, тоже где-то в районе 30%. Ну и, разумеется, устойчивое развитие любого предприятия, особенно крупного предприятия, напрямую зависит в том числе и от экспортного потенциала. Далее удзельнікі пасяджэння наведалі гарадскі пасёлак Копы Аршанскага района. Тут удзельнікам быў прадстаўлены праект «Вёска будучыні» – інавацыйны кірунак устойлівага развіцця сельскіх тэрыторый Беларусі. Акрамя развіцця сацыяльнай інфраструктуры, тут надаецца ўвага захаванню традыцый і рамёстваў. Госці наведалі майстэрні Цэнтра народнай творчасці і рамёства, а затым и сувенирную краму, где представлены все виды работ. Мы выносим на обсуждение целый перечень направлений, которые, в общем-то, сегодня волнуют союзное государство. Вот в данной ситуации мы посмотрели две формы собственности. Это фермерское хозяйство и крупнотоварное производство. Мы рассмотрели весь комплекс вопросов, которые, в общем-то, сегодня положительные, но, наверное, есть некоторые вопросы и отрицательного характера, которые нам надо
надо над ними работать. Убачанае пачутае на працягу рабочай паездкі не магло пакінуць абыякавымі удзельнікаў пасяджэння. И считают то, что это происходит не где-то в крупном индустриальном центре, а в общем-то деревеньке в небольшой, в такой, в сельской местности, достаточно далеко от столицы, от крупных городов. И люди, которые там работают, нам вот рассказал руководитель и хозяин этого предприятия, рассказал, что это простые люди, которые здесь живут, которые прекрасно владеют этой техникой и даже некоторые новшества вводят свои, вот простые ребята. Вот это, конечно, очень много значит, потому что это и есть то самое вот передовое сельское хозяйство, которое сегодня так необходимо.